Вітаю цябе. Тэма занятку – восеньскія песні, народныя загадкі пра восеньскія з'явы прыроды. Разгарні падручнік на старонцы 20. Паслухай песню, сачы па падручніку. Падумай, з якім пытаннем звяртаюцца да восені. Восень моя, восень. Ой, восень моя, восень, восень сцюдзёная, чаго ты рана захаладала? Я і не раненька, я і не позненька, калі моя пара прыйшла. Лісточак апаў, зямельку услаў, вось моя і пара прыйшла. Рэчкі сталі, пазамерзалі, вось моя і другая пара. Падумай, з якім пытаннем звяртаюцца да восені. Націсні на паузу. Прочитай правильный отказ. Натисни на паузу. Прочитай песню самостойно. Откажи на пытанне 2 на сторонце 20. Натисни на паузу. Прочитай правильный отказ. Натисни на паузу. Откажи на пытанне 3 на сторонце 20. Натисни на паузу. Прочитай правильный отказ. Натисни на паузу. Прочитай песню выразно, расставляючи паузы с опорой на знаки припинку. Выражай интонацией эмоциональный настрой верша. Натисни на паузу. Вызначи основную думку песни. Натисни на паузу. Прочитай правильный отказ. Натисни на паузу. Песня «Ой, у полі лянок брала». Якую работу у полі выконваць у вёсках, акрамя уборкі садавіны і агародніны? Натисни на паузу, падумай. У пачатку восені на полях убіраюць лён. Разгарни подручник на сторонце 20. Познаемся с новым словом. Слухай и сачы по подручнику. Танок. Танец, хоровод. Послухай песню. Сачы по подручнику. Откажи на пытанне, калі выконалася гэта песня? Ой, у полі лянок брала. Ой, у полі лянок брала, сама сябе забаўляла, вечарочак прастаяла, снапы лёну расстаўляла. Шкада, што ноченька прыйшла, а можа б я ў танок пайшла. Адкажы на пытанне, калі выконалася гэта песня? Націсні на паузу. Песня выконвалася ў час уборкі лёну. Прочитай песню самостойно. Откажи на пытанне 2 на сторонце 21. Натисни на паузу. Прочитай правильный отказ. Натисни на паузу. Откажи на пытанне 3 на сторонце 21. Натисни на паузу. Прочитай правильный отказ. Натисни на паузу. Вызначы асноўную думку песні. Націсні на паузу, падумай. Прачытай правільны адказ. Націсні на паузу. Песня «Салавейка, пташачка, маленька». Разгарні падручнік на старонцы 21. Пазнаёмся з новым словам. Слухай і сачы па падручніку. Камора – невялікае памяшканне пры хаце для захоўвання ежы, розных хатніх рэчаў. Паслухай песню «Салавейка, пташачка, маленька», сачы па падручніку. З якімі пытаннямі звяртаюцца да салавейкі? Салавейка, пташачка, маленька. Салавейка, пташачка, маленька, дзе ж ты будзеш зімку зімаваць? Дзе ж ты будзеш зімку зімаваць?
Где ж ты будешь гнездечко звевати? Не ляти ты за синее море, звей гнездечко у моей коморы. Ты нас будешь песней веселити, а мы будем хлебушком кормити. Ты нам будешь песеньки спевати, станем зимку летейка у хати. З якими питаннями звертаются да соловейки? Натисни на паузу. Прочитай правильный отказ. Натисни на паузу. Прочитай песню самостойно. Откажи на питанні. Што прапануюць салавейку? Для чаго? Знайдзі ў тэксце адказы і прачытай. Націсні на паузу. Прачытай правільны адказ. Націсні на паузу. Адкажы на пытанне 2 на старонцы 21. Націсні на паузу. Прачытай правільны адказ. Націсні на паузу. Вызначы асноўную думку песні. Націсні на паузу. Людзі імкнуцца дапамагчы птушкам лёгка перазімаваць. Разгарні падручнік на старонцы 22. Прачытай і адгадай загадкі. Націсні на паузу. Прачытай правільны адказ. Націсні на паузу. Адкажы на пытанне, паразважай. Якая сувязь існуе паміж восеньскімі песнямі і загадкамі? Націсні на паузу. Усе песні і загадкі пра восеньскія з'явы ў прыродзе. Поспехаў табе!